Значыцца, я адразу задам першае пытанне, вельмі важнае, але мяне прасілі стрэцу яго задаць, Ага, з якога вызначыцца лёс сяго інтэрв'ю. ага. Ад бруднага вожыка пытанне: глыбоцкая ці рыгачоўская? Рогачевская. Рогачевская. Рыгачоўская. Да. Всё, выбачайце, ну, я таксама за рыгачоўскую, так што Е, всё супер. добра. А астатнія выбачайце. Вось. Ці бралі ў цябе калісь інтэрв'ю? Ну, у такім фармаце ці яшчэ ў нейкім? Бралі. Колькі разоў бралі, нешта нават Мгм. ёсць у доступе. Дакладна ёсць на YouTube-канале самі суполкі. Ну, гэта не зусім інтэрв'ю, гэта было нешта кшталту падкаста. Мгм. Таксама самі суполка брала недзе калі па постах іх пашукаць. Ну і там сям яшчэ розныя праекты патрошку. Першы інтэрв'ю у мяне ўзяў праект Белрэп Лайф, по-мойму, праз месяц пасля таго, як я ўляцеў у гульню, і яно, по-мойму, нікуды не выйшла. І мне было так смешна з таго, што ну там я умоўна месяц маё імя недзе ёсць у інтэрнэтах, а там у мяне пытаюць, якую параду ты даш маладым артыстам. Мне было вельмі смешна з гэтага. Вось, але ну карацей, я да таго, што інтэрв'юшкі былі. Вось і яшчэ Мгм. я калі што там Цёма напісаў пытанне ў чат. Карацей, пытанні ў чаце троху пазней адкажам, але калі што вы іх пішыце, вось, не саромцеся. Так, Вось. чат у нас бачыш толькі ты. Як што я Да, не да. бачу чату, вось. Так што, ну калі там не будуць нейкія тэрміновыя, ведаеш, як я раблю звычайна на стрымах, калі пытанне акурат трапляе ў тэму, якую мы ну, пра якую мы тут разважаем, тады можна насамрэч яго дадаць як дадатковае, каб потым зноўку не тлумачыць тое ж самае, што ўжо праходзілі, напрыклад. Окей, окей, згодны. Вось, значыцца, паехалі тады па сцэнары. Всё, што мы з табой запланавалі, пройдзем. Давай. Наконт інтэрв'ю. Слухай, я шукаў, я ж тут сядзеў, рыхтаваўся як сур'ёзны чалавек і шукаў хоць нейкае інтэрв'ю. Мне было, я проста не хацеў задаваць табе тыя ж самыя пытанні, што там задавалі, напрыклад, год таму ці 5 год таму там. Ага. Але я нічога не знайшоў. Вось проста нуль. І адсюль і з'явілася гэтае пытанне пра ці бралі калі-кольвек інтэрв'ю ў цябе, бо я нічога не змог паглядзець. Вось, так што гэта сапраўды цікава. І, ну, адпаведна, я буду ўдзячны, калі ты крыху пра сябе раскажаш. Мгм. Вось, бо у мяне, я калі хадзіў яшчэ, ну, першы час думаў, а што б такое запытацца. А самае цікавае, што калі, ну, там, напрыклад, праз 2 гады ці праз 3 гады у цябе будуць браць інтэрв'ю ўжо больш сур'ёзныя людзі, а не такія, як я, са сваім стрымом на інстаграме, яны паглядзяць на Ютубе цудоўні наша інтэрв'ю і ўжо не будуць задаваць адны і тыя ж пытанні. Вось, яно будзе даступна, яго будзе лёгка знайсці. Так што Мгм. раскажы ў агульных рысах пра сябе крышачку. Так, ну гэта заўжды самае складанае пытанне. І самае смешнае, што ну паколькі мы ў тэлеграме, большасць людзей у чаціку і так можа пра мяне распавесці, вось, і нешта пра мяне ведае. Ну а ў 2 словах, я Лёша. Вось, я беларускі музыка. Як бы дзіўна мне не было гэта казаць, таму што ніякай музычнай адукацыі ў мяне няма, канешне ж. І болей за тое, да нядаўняга часу я амаль не пісаў музыку. Вось, я пісаў у асноўным тэксты. Але апрача таго, у мяне ёсць пэўны візуальны бэкграунд, то бок я доўгі час займаўся фатаграфіяй, у мяне нават корка ёсць фатаграфічная, і я працаваў і дасюль падпрацоўваю як фатограф. Вось, таксама займаюся відэа, мантажом відэа. Ну, карацей, і жнец, і хто там і швец, і на дудзе гулец. Вось, але, ну да, у першую чаргу, як бы, апошнія некалькі гадоў я прэзентую сябе як вось беларускамоўны рэпер. Вось, хаця беларускамоўны, ну,
як гэта сказаць, ну, я не прынцыпова беларускамоўны і, ну, як бы ў жыцці магу размаўляць і так і сяк зноў жа, да, але, ну, мову творчасці, мовай творчасці я браў беларускую, вось, і люблю гэты выбар. Мгм. А, окей. А што ты слухаеш сам? З кім з выканаўцаў натхняешся? Ці памятаеш ты, як змяняўся твой музычны густ цягам часу? Ну, шчыра сказаць, што я слухаю даволі складана, бо вось апошнія некалькі месяцаў я займаўся альбомам і большая частка майго эфірнага часу была занята адслухоўваннем сваіх жа трэкаў напраўкі і іншае. Вось таму я зараз хутчэй вяртаюся ў гэтую у жыццё звычайнага слухача. Вось што я люблю слухаць, дык гэта в першую чаргу я люблю інструментальную музыку. Вось я люблю класічную музыку, я люблю эмбіент, люблю эксперыментальную музыку. Вось вядома, што недзе на падкорцы быў ёсць хіп-хоп, ну, больш-менш класічны, у асноўным бум-бэп. Ёсць у мяне вось такі guilty pleasure, я вельмі люблю нямецкі рэп, нямецкі хіп-хоп, вось як ён робіцца зараз і як ён рабіўся раней. Вось, але, ну, прасцей за ўсё будзе назваць, напэўна, мой любімы трэк усіх часоў, гэта уступны саундтрэк з Twin Peaks. Вось як бы для мяне гэта, напэўна, музыка нумар адзін. Вось гэты кампазіцыя Анджела Бадаламенці. Вось яе магу слухаць бясконца. Вось так. Слухай, а яна ж такая, ну, даволі даўгая, так? Там на 10 хвілін ці на 7 хвілін ці нешта такое, так? Не, я Гэта сам вось гэты уступны трэк менавіта Мгм. той, пад які там Уступны, так. да, лесапілка, ён там літаральна 3-4 хвіліны, але, ну, агулам увесь трэк Twin Peaks, ну, типа, увесь ост да арыгінальнага серыялу, ён, напэўна, хвілін на 20. Але ён, ну, як бы класічна падзяляецца на тыя ці іншыя тэмы. Там Лора Палмер тэма, там танец Одрі і так далей. Вось я кажу зараз менавіта вось пра гэтую бас-гітару, з якой пачынаецца сам серыял. Так, ну, самая па сутнасці вядомая Ну, тэма. так. Адразу як чуеш все, Да. все ўжо зразумела, пра што гэты трэк. Гэта была карцінка адна з маіх самых любімых, типа сапраўднаму самураю для праслухоўвання гэтай кампазіцыі дастаткова JPEG файла, і там гэты зімарадак ці, ну, нейкая птушка, карацей, вось што сидзіць першы Так, кадр. мозг ён сам пачынае выконваць. Асабліва басы, дарэчы, сапраўды вось так гэта і працуе. Слухай, ну, то бок, музыка, якую ты слухаеш, наколькі я зразумеў, яна даволі мала мае там дачынення да таго, што ты пішаш сам і што ты ствараеш сам. Ну, як сказаць, як я ўжо сказаў, рэп, хіп-хоп, ён на падкорцы. То бок гэта тое, што мне не трэба слухаць, каб гэта чуць. Вось. Ну, вядома, я слухаю нешта з навінак, я пераслухоўваю класіку хіп-хопа, але ну, тая музыка, якую я слухаю вось з большай зацікаўленасцю, гэта звычайна нешта па-за жанрам. Вось. Таму што хіп-хопа я наслухаўся за жыццё, і, уласна, ну, мая творчасць, напэўна, яна нараджаецца з гэтага. Хаця, ну, вядома, што ёсць тое, што мяне дасюль здзіўляе. Вось. І яшчэ я, напэўна, не сказаў важную рэч, это тое, што я слухаю музыку сяброў, знаёмых і сачу за сцэнай агулам. Ну, мне важна, што адбываецца. То бок, ну, на ўсіх узроўнях. То бок гэта як нейкія бітмейкеры менскія, так і беларускамоўная сцэна. Ну, то бок стараюся быць у курсе справы. Ну, і збольшага мне падабаецца тое, што там зараз адбываецца на беларускай сцэне. Давай пра стылі тады. Я не надта ва ўсім гэтым разбіраюся. Нават у той музыцы, якую я сам слухаю, калі мяне запытаць, што гэта ўсё такое, вельмі мне будзе складана
пазначыць, я яшчэ там нешта скажу, там з мяне будуць смяяцца. Вось, таму ўсё Я ж не цікава. буду. Ну ты не будь, ты адзіны чалавек, дзякуй табе, які не будзе, усе астатнія будуць. Таму як ты сам вызначаеш стыль сваёй музыкі, і не толькі сваёй, вось увогуле як называецца такая музыка? Ну то бок рэп, окей, рэп, але рэп ён розны, ну там розныя людзі чытаюць абсалютна, ну быццам гэта ўвогуле два розных стылі, да? І потым яны пачынаюць казаць нейкія такія назвы складаныя, з якіх ты такі, блин, ну я пайшоў і все, тады я раз я нічога не разумею. Вось таму ці можете апісаць, як гэта ўсё выглядае, вось гэтыя ўсе назвы і як вызначаешся ты сярод гэтага ўсяго? Я сам не разбіраюся абсалютна ў назвах. Вось, і ну, для мяне яны ўсе такія ўмоўныя. Я апошнім часам схіляюся да таго, што я проста раблю музыку. Вось, і ну, як я сказаў, да нядаўняга часу ў асноўным мне нехта пісаў музыку, і тое, што мне падабаецца, незалежна ад жанра, я гэта браў як бы пад свае тэксты. Але ну вось апошнім часам, напрыклад, альбом, які выйдзе ўжо ў пятніцу, я яго акрэсліваю як артхаус рэп. Вось, или артхаус хіп-хоп. Што бы гэта не значыла. Ну про альбом мы потым я яго паслухаў, дзякуй. Вось ну мы з табой асобна вось тут ведаеш, нам не хопіць часу, насамрэч гадзіны нам не хопіць дакладна на гэта ўсё, бо я бачу, што мы з табой на 4-м пытанні акурат, у нас яшчэ па-за там сцэнарам нешта ёсць, таму я напэўна паспрабую адбіраць нешта, што самае важнае, астатняе будзем пакідаць. Добра, канешне. Вось. Так, ты пішаш у трэці, што ў 21 годзе пачынаў рабіць розныя музычныя праекты. Раскажы больш падрабязна, як усё прыйшло да таго, што ты стаў лайтовым і пачаў працаваць з тымі людзьмі, якія цяперака побач. Мне здаецца, лайтовым я стаў даволі даўно, прыкладна ў 2016 годзе яшчэ. Карацей, я стварыў новую старонку ВК на той час, гэта была самая папулярная сацыяльная сетка. Вось, і мне вельмі хацелася, каб за ёй была нейкая канфідэнцыйнасць, і трэба было прыдумаць імя, псеўданім. Ну і першае, што прыйшло ў маю галаву, Лёха Лайтовы. Ну і калі мяне ў школе пачалі так называць, проста людзі там на калідорах, я зразумеў, што мне пасуе. Вось, і уласна на першым івенце, дзе я выступаў, это было ў 17 годзе, это быў хіп-хоп фестываль. Я выступаў там з фрыстайлам, і я просто назваўся лайтовым. Вось, агулам першы трэк быў запісаны яшчэ ў 2014 годзе. Тады яшчэ не быў лайтовым, але да, мне было 14 гадоў, і мы з маім проста аднагодкам сабраліся ў яго дома, ён набыў нейкі першы мікрафон, і вось зрабілі трычок. А так, ну, шлях, як гэта сказаць, пакручасты. Я пісаў пра 21 год, таму што у 21 прыкладна адбылося такое, як гэта сказаць, я зразумеў, што музыка немінучая. Вось, і тады вось акурат мы з двума маімі сябрамі, з Нікітам, гітарыстам, і з Інці, флейтыстам, вось, які зараз грае у нашым калектыве, мы пачалі рабіць розныя такія паўфрыстайлавыя, паўімправізацыйныя рандомныя выступы. То бок спачатку гэта былі... Мы былі валанторамі на шматлікіх фестывалях легальных. Вось. І да, і ну, там перыядычна мы збіраліся на валантэрскіх вокніках і вакол вогнішча рабілі нешта. Я з дзяцінства любіў рэп-фрыстайл, то бок я проста імправізаваў. Ребята нешта гралі на флейце, на ханге, на гітары, што было пад рукамі. Вось. І першыя нейкія такія разумныя выступы спланаваныя мы рабілі на вершы розных паэтаў, то бок рыхтавалі нейкую праграму з
з паэтаў. Я памятаю, дакладна быў Драгамошчанка Аркадзь, это расійскі паэт, і быў і нешта быў Фернанда Песуа. Мы рабілі такі типа паўспектакль музычны і нешта яшчэ, карацей, вось такія нейкія прыколы, але ўжо тады я пісаў свой матэрыял і праз пэўны абмежак часу мы пачалі спрабаваць нешта ў свой матэрыял. Ну і там рознымі праўдамі, неправдамі дайшлі да моманту, калі я адлучыўся ад усіх калектываў і паўнавартасна дропнуўся як лайтовы ў 2023 годзе. Уласна тады і пачалася гульня для мяне. Вось, у якую ўжо потым на гатовенькі праект я запрасіў сяброў, вось зноў жа Інці, Мікіту запрасілі, але ён троху не зжыўся з новай варыяцыяй праекту. Далучыўся Віталь. Віталь Бубнач наш, ён насамрэч першы сказаў, што трэба жывы гук. Вось. І Інці на флейце, і вось з гэтага года у нас ёсць яшчэ басіст Юра і на скрэчах дыджэй Женя, вось. Так шмат чаго хочацца сказаць, што ў галаве блытаецца. Вось. Прыкладна такая інфа. І зноў жа, я шмат што прапускаю, таму што калі я буду ўсё гэта прям у дэталях распавядаць, то мы ўсе адурэем ад перабора гэтай інфы. Вось. Да. Не, насамрэч, чым падрабязней, для нашага фармату тым лепей, але я думаю, што мы з табой пасля гэтага эфіру яшчэ спішемся, бо у мяне ёсць там такая прапанова на ўжо больш пашыранае інтэрв'ю, і таксама туды ж я буду запрашаць, ужо запрасіў Клапоцкага, ужо запрасіў, запрашу яшчэ Чабора, вось, і гэтак далей. Гэта будзе такі праект. Вось, калі цябе зацікавіць, ты ў ім удзельнічаеш, і там ужо акурат будуць патрэбныя падрабязнасці. Вось, як мага больш, каб пакінуць гэта ўсё у гісторыі беларускай музыкі. Клас. Тут Кампашка, што трэба. Паспрабуем як мага карацей. Да. Добра. Значыцца, раскажы на прыкладзе аднаго з найпапулярнейшых тваіх трэкаў Хаванкі. Напэўна, ён найпапулярнейшы, не адзін, а найпапулярнейшы. Я магу меркаваць толькі па Ютубе. Ён там заўжды недзе зверху знаходзіцца і, магчыма, заслужана па колькасці людзей, якія праслухалі яго. Як адбываецца шлях твора ад яго напісання да загрузкі ў стрымінгавы сервіс? Разгорнута, калі можаш, з падрабязнасцямі. Гэта было ў нашай папярэдняй версіі, але наколькі можаш разгорнута проста, можа без падрабязнасцей. Гэта самы цікавы трэк у плане гісторыі, вось, таму што ён самы стары з альбома. Да, па-першае, гэта альбомны сінгл, то бок ён выйшаў сінглам калі там некалькі месяцаў таму, але гэта частка альбома, і на альбоме ён з'явіцца ў гэтую пятніцу. Вось, і гэты трэк створаны ўжо больш за 3 гады таму і створаны вельмі дзіўна. Па-першае, ён з'явіўся адным тэйкам, то бок это была ноч. Ідэю я доўга выношваў, я ведаў, што я хачу напісаць менавіта гэты трэк, але неяк вясновай ноччу 23-го года я прыйшоў дадому у вельмі такім жывым і бадзёрым стане і за некалькі гадзін напісаў гэтую песню. Вось, напісаў яе адразу прыкладна ў гэтай кампазіцыі і адразу з гэтым прыпевам і з гэтай танальнасцю прыпева, у якой ён выйшаў. І самае дзіўнае, што я зайшоў у перапіску з Андрэем Курсам, гэта бітмейкер, з якім мы працуем у асноўным на працягу вось усёй гэтай гульні, і я знайшоў гэты біт, і у гэтым біце супадала ўсё ад кампазіцыі трэка да танальнасці прыпева. То бок тое, як я яго спяваў сабе ў галаве, гэта ідэальна легло на біт.
я чуў гэты біт дагэтуль, але не круціў яго ў галаве, пакуль пісаў песню. То бок гэта такое класнае супадзенне. Вось, і ўжо потым, ну, як бы гатовая песня, трэба рабіць. Я, ў прынцыпе, стараюся надоўга не затрымліваць матэрыял. Прынамсі, на тым этапе творчасці не было жадання нешта падоўгу выношваць. І я пачаў спрабаваць яго запісваць. І прыкол у тым, што ну, было 3 студыйныя сесіі, усе з якіх былі абсалютна неўдалыя. То бок нешта мяне адштурхоўвала ад таго, каб усё ж такі яго выпусціць. І дзякуй Богу, таму што літаральна праз год мы пазнаёміліся з Надзяй, Надзеяй, да. Вось, як яна падпісана ў Spotify і паўсюль. Вось, і Надзе вельмі спадабалася гэтая песня, прычым, ну, без ніякага там no pressure, як кажуць, да, просто ёй вельмі спадабалася дэмка, і памятаю, што Дзёня Мандзік запісваў відосы, як яна стаіць там, ну, чакае яго умоўна, калі яны кудысьці павінны былі пайсці, і яна спявае гэтую песню. Типа, просто там на ўсю вуліцу. Я разумею, што, блін, класна, нешта ў гэтым ёсць. Мы, ну, некалькі разоў сустракаліся, мы нават яе адкаркоўвалі, скажем так, на невялічкіх івентах, і, ну, стала зразумела, што гэта песня, якую нам трэба зрабіць разам. Нягледзячы на тое, што ўжо нават былі запісы, дзе я яе спяваю. Вось, але, ну, з мяне такі сабе спявак, Надзя выратавала яе. Вось. Ну і адпаведна, да, было яшчэ некалькі студыйных сесій дыстанцыйных, таму што, ну, мы жывем у розных гарадах і краінах. І ў выніку, вось ужо ў мінулым красавіку я прыехаў да ребят у госці ў Познань, і мы пайшлі разам на студыю, дзе запісалі гэтую песню. Вось, ну а далей які шлях? Шлях даволі просты. Песня залілася на стрімінгі, мы зрабілі пад яе візуал. Вось, ну і ужо зараз падыду да іншай тэмы, да, гэта вось стрімінгі, гэта тое, як песні з'яўляюцца ў соцсетках. Я сёння вельмі абураны стрімінгамі, таму я раскажу гэтую, як гэта ўсё адбываецца. Карацей, песня заліваецца на стрімінгі за некалькі тыдняў. Вось, то бок, ну, па-добраму, каб прайсці ўсе мажлівыя мадэрацыі, гэта павінна адбывацца загадзя. Пажадана хаця б за 3. І вось... За 3 дні. За 3 тыдні. За 3 тыдні. Да, то бок, каб песня з'явілася, трэба заліваць яе загадзя. Чаму? Таму што мадэрацыя прадугледжвае, ну, шмат этапаў, як бы, праверкі. І першы, вось, мы карыстаемся такой, як бы, пляцоўкай, якая называецца TuneCore, і першы этап — это заўжды фігня. Яны пішуць, што трэк зроблены на нейкай памылковай мове. Вось, то бок у сервіса няма беларускай мовы, і, ну, дзесяткі беларускамоўных, як бы, артыстаў ім карыстаюцца, але пры гэтым, ну, як бы, у іх дасюль няма беларускай мовы, і яны дасюль считваюць беларускую як памылковую. І ў нас тыдзень мадэрацыі альбома, напрыклад, сышоў на то, каб зацвердзіць мову. Потым тыдзень сышоў, таму што у назве адной з песень быў пазначаны Сергей Грахоўскі, і, ну, типа, ім спатрэбіўся тыдзень, каб гэта зразумець і нам даслаць як памылку, таму што нельга імя дадаваць у трэк. Ну і трэцяе было тое, што я сёння скідваў у гісторыі, то, што песня «Неба над Менскам», Менск яны запісалі з маленькай літары. Карацей, вось, праца са стрімінгамі — гэта вось такая вось лухта, да, у якой ёсць шмат фармальных абмежаванняў, і трэба неяк іх пастаянна абыходзіць. Вось, і таму, да, шлях твор часам можа прайсці вялікую дарогу вось гэтай паўцэнзуры, каб усё ж такі з'явіцца. І ў гэтым выпадку я яшчэ рады, што альбом зацвердзілі, таму што ў мяне быў выпадак, калі рэліз прыйшлося змяняць, каб ён з'явіўся на пляцоўках. І гэта самае жахлівае. Вось. Так што, ну, я зараз гэта кажу зноў жа так абарвана даволі, але проста хачу сказаць, што часам, каб музыка з'явілася ў сеціве, прыходзіцца праходзіць такія колы пекла, якіх абсалютна не чакаеш. Вось, але, ну, хаванкі, прынамсі, у іх усё было добра, яны адгружаліся загадзя і добра з'явіліся ў сеціве.
іх добра слухаюць, яны там траплялі ў нейкія плейлісты, таму тьху-тьху-тьху, там усё было добра. Як бы. Ты кажаш, што ты не спявак, але ж ты спяваеш у небе над Мінскам. Я каб запісаць гэту песню, хадзіў на вакал спецыяльна. Вось, і то... Мне просто было цікава, ты там, ну, наколькі я гэта магу ацаніць, да, табе такія нізкія тоны даюцца складана, бо у цябе, ну, высокі ўсё ж голас Да. мужчынскі. Вось, але ж чаму ты менавіта так нізка рашыўся браць? Я просто падчас таго, як слухаў, я слухаў, што табе, ну, я чуў, што табе некамфортна там знаходзіцца. Вось там, куды ты забраўся падчас гэтага прыпеву, быццам бы у цябе, ну, табе самому не надта пасуе гэты гук, які ты спрабуеш выдаць на прыпеве. Але, ну, ён удаўся, все добра. Але ж, ну, ты, напэўна, сам ведаеш, што тая сітуацыя, калі ты сам сябе заганяеш у нейкі тон, дзе ты не надта камфортна пачуваешся, ну, яна нестандартная для музыкі. Ведаеш, я бы не сказаў, што мне вось там, дзе неба над Менскам, некамфортна. Ну, это адносна камфортныя для мяне як бы ноты. Адзінае, што сама падача складаная, таму што там блізкі голас, такі, ну, як это, закрытыя звязкі, і трэба доўга спяваць з абмежаванай колькасцю паветра. Вось, і ў гэтым плане даволі складана. Вось, як бы дзяўчына, якая мяне трэніравала вакалу, сказала, што я абраў складаную задачу, але, ну, не было б той эмоцыі, мне здаецца, калі б я абраў іншы шлях, таму, ну, як ёсць. Я, насамрэч, задаволены гэтым трэкам на вялікі адсотак, але, ну, канешне, як і любая песня, зробленая, ну, як это сказаць, з небам над Менскам просто быў таксама прикол. Гэтая песня, яна ўсё ж такі, я ўсё ж такі вырашыў, што яна пойдзе ў альбом, калі альбом быў амаль гатовы. І каб улезці ва ўсе тыя графікі, якія мы сабе набудавалі, трэба было рабіць яе даволі імкліва. І таму, ну, як бы не было часу разважаць, не было часу на 4 студыйныя сесіі, было, дарэчы, 3, але такіх даўгіх і на розныя кавалкі песні. Вось, ну, і на розныя этапы стварэння, вядома. Вось, таму, так, вядома, яе можна зрабіць лепш, але на альбоме яна будзе такой. Вось. Не, песня класная. Я хутчэй пра тое, што калі я пачуў прыпеў, мне, ну, раптам тебе крыху шкада стала просто, бо вельмі незвычайна чуць твой голас менавіта ў такіх нізкіх тонах. Вось, таму я крыху здзівіўся, што ты, ну, так гэта рашыўся на тое, каб гэта запісаць, гэта свайго роду подвиг, падаецца. І я недзе адчуваў, што ты хутчэй за ўсё там браў урокі менавіта пад гэта, каб такое выканаць. І, ну, мои віншаванні шчырыя, гэта класна. Калі людзі маюць імпэт взяцца, нягледзячы на тое, што ім гэта, ну, што могуць сустрэць пэўныя складанасці падчас таго, як гэта робіць. Ну, на альбоме амаль усе песні былі такімі з выклікам, скажем так, таму што, ну, па-першае, яны ўсе эмацыйна даволі складаныя. Вось, па-другое, у кожным было пэўнае тэхнічнае выпрабаванне. Вось, ну, тых, хто слухаюць, большасць не чула, напэўна, альбом, ну, толькі ў жывым выкананні на канцэрце. Вось, але першы уступны трэк «Спаруды», ну, гэта ўвогуле не рыфмаваны, як бы, абзац, не рыфмаваны тэкст, і прачытаць яго пад музыку з патрэбнай эмоцыяй таксама, ну, типа, гэта было дзіўна проста для мяне даволі, таму што гэта бліжэй да нейкага фармату аўдыакнігі.
Вось таксама там есть песня паноптыкум, да, якая ну ўвогуле тэхнічна даволі складаная, але чамусьці ну яна паколькі існуе даволі даўно, для мяне яна напэўна адна з самых лёгкіх на канцэртах, таму што я просто ведаю дзе дыхаць. Я уже прывык на ёй дыхаць. Вось і ў гэты ж час там ёсць напрыклад песня непраяўлены, на якой дыхаць проста няма дзе. То бок ну песня напісана так, што там ну можна толькі адзін раз набіраць як бы паветра і ну чытаць да апошняга. Ну карацей, мне Мне цікава. чамусь спачатку прабач Да-да. мне падалося, што пагляд унутр таксама з гэтага кшталту песня, але я потым згадаў, што там ёсць усё ж перапынак ці адзін, і яна даволі караценькая, ну Да-да-да. параўнанні не з астатнімі трэкамі. Ну яна вельмі як это сказаць, это вельмі энергічны трек. Яго было адносна складана записываць, вось потому што ён акурат такой ну як это сказаць, ён эмацыйны, энергічны і ну там сапраўды да, таксама не вельмі проста дыхаць, але можна, але можна. Вось. У мяне просто прикол, я з дзяцінства любіў усе гэтыя вось фастфлоу. Я любіў хуткае чытанне. Я любіў хуткамоўкі, калі быў яшчэ зусім малы, вось усе гэтыя там Карлу Клары і гэтак далей. І калі ну я пачуў, што людзі ў рэпе так робяць, я закайфаваў, тому што вау, это можна яшчэ на музыку класці, это можна яшчэ. Вось і я ну колькі вось калі я пачаў цікавіцца беларускім рэпам, менавіта беларускамоўным, ну я бачу, што гэтага не шмат. А беларуская мова, ну як мова з паўнагалоссем, у ёй ёсць да халеры мажлівасцяў для гэтых фастфлоу і ну класна было вось ўсё ж такі стварыць тое, чаго я сам калісьці чакаў, хацеў. Вось. Мне падаецца, па энергетыцы гэта ну я такого не чуў у беларускім рэпе. Зноўку прызнаюся у тым, што я не надта многа яго чуў увогуле. Таму ну там выбачайце, калі мяне зараз закідаюць трэкамі, вось я буду вельмі рады, бо самому цікава гэта ўсё пачуць. Я не знайшоў, але ну гэта было такім пэўным адкрыццём для мяне. Упершыню я на тваім выступу быў у гародні мінулым летам. Вось. Потым нешта паслухаў, ну і вось цяперак удалося. На жаль, на Ютубе даволі бедная такая фанатэка. Там каб нешта яшчэ знайсці, таксама трэба пэўныя імкненні праявіць. Вось таму І гэта таксама дзякуй маім любімым дыстрыб'ютарам. Вось таму што YouTube як музычная пляцоўка, ён як это сказаць, не ўсе дыстрыб'ютары ім правільна як бы з ім правільна супрацоўнічаюць. І вось TuneCore, якім карыстаюся я, чамусьці ой, у мяне лямпа упала. Ну ладно, бывае. Вось чамусьці калі яны заліваюць музыку на YouTube, часам у яе просто адвальваецца выканаўца. То бок ну я уже некалькі раз заўважаў, што там ну мае трэкі пад назвай Various Artists і ўсё такое. Вось хаця ну вось ты слухаеш на Ютубе і ты не адзіны, хто слухае як бы нашу музыку на Ютубе. Таму мы ўжо вось тут есть Слава на эфіры, мы з ім сёння вось размаўлялі, што трэба нешта рабіць, канешне, з гэтымі стрімінгамі. Шмат хто з сусветных артыстаў увогуле ад іх адыходзіць, да, шукае нейкіх індывідуальных шляхаў. Вось шчыра хочацца нешта, хочацца чагосьці новага, таму што ну карацей, ёсць пэўнае абмежаванне ў выкладанні ўласнай музыкі. Прабач, я зноў гэтую сумную тэму Не, наадварот, слухай, гэта насамрэч важна. Нашы стрымы, яны зроблены для таго, каб ну, у нас вельмі шмат асабліва ну, увогуле таленавітых людзей сярод беларусаў шмат. І гэтыя людзі, як правіла, даволі сціплыя. Яны думаюць, да што я магу, ну то бок
Ну хто я, не буду я хадзіць выкладаць беларускую, не буду я хадзіць пісаць кнігі, не буду я хадзіць музыку пісаць ці там выконваць, таксама спяваць і неяк так. І я хочу гэтымі эфірамі паказаць, і я хочу, каб вы, таленавітыя людзі, расказвалі пра тое, што вы робіце, каб іншыя людзі глядзелі і таксама такі: о, дык я ж магу так. Ну, то бок, гэта не страшна, да? Гэта не сорамна і гэтак далей. І таму у мяне, ну, калі ты чытаў, напэўна, пытанне, ты заўважыў, што я хочу, каб ты звяртаўся да іншых людзей. То бок, мне хочацца, каб гэтыя людзі выходзілі з пакою і нешта рабілі, бо яны могуць, і столькі ўсяго цікавага, а мы сядзім такі і думаем, а чаму у нас нічога няма? А таму што людзі сціплыя проста, таленавітыя і сціплыя адначасова. Вось. Неяк у гэтым мэта і заключаецца наша. Вось, слухай, я падумаў, у нас застаецца там 15 хвілін да таго, як пройдзе роўна гадзіна, як мы пачалі гэты стрым. Давай, напэўна, людзям, калі у іх ёсць пытанні, давай дамой іх задаць і адкажам, калі яны ёсць. А калі іх няма, тады мы перайдзем яшчэ бліжэй да твайго новага альбома і канцэрта. Ага, окей. Ну вось я прачытаю зараз, што ёсць у чаце. Так, першае пытанне ад майго сябра Артёма. И гэта какой самый любимый несложный трюк на скейте и почему? Вот. Ну, я адкажу хутка. Ну, мой любимый трюк на скейте это хардфлип. Вось, нягледзячы на тое, што ну, як бы называецца як цяжкі. Вот, люблю, як ён робіцца, люблю, як ён выглядае. Вось. Думаю, што не буду доўга спыняцца на гэтым пытанні. Вось. Да, я катаюся на скейце з дзяцінства, пагэтуль. Вось, і гэта такая частка моей ідэнтычнасці. Так, тут яшчэ правакатыўнае пытанне. Вопрос, сколько ты зарабатываешь? Так, ну, слухайте, я не буду адказваць на гэтае пытанне, я скажу толькі... Давай я па-іншаму пастаўлю пытанне, і ты зможаш на яго адказаць. Давай. Ці можна нешта зарабіць на тым, што ты робіш? Можно, да, можно. Можна. Да. Гэта самае галоўнае. Это самае галоўнае, і гэта насамрэч для мяне зараз вось вялікая радасць, то што ну, праекту, які укладзена шмат рэальных грошаў, то бок, ну, сярэдні запіс трека для мяне, вось, ну, у мяне выходзіць прыкладна у, ну, скажем, $100. Типа, і гэта яшчэ не шмат. Ну, то бок, уявіце, калі пісаць больш, то... Это на альбом, так? Это на одну песню. Одна песня. На одну песню, все. Да, каля, ну, $100, гэта яшчэ, гэта танна. То бок, гэта, ну, реально, это калі умоўна свае людзі на студыі, свой звядосер, свой майстрынг інжынер і так далей. Вось, таму, ну, як бы доўгі час гэта ўсё рабілася вельмі аддана. Вось, і, ну, на цяперашнім этапе з канцэртаў, з часам з, ну, нейкіх покупак там на бэндкампе ўжо, ну, можна сказаць, што яно хоць патроху адбіваецца, і гэта, канешне, класна. Гэта вельмі прыемна. То бок, мажліва. Ну, я не скажу, што з музыкі прям мажліва жыць, ну, на маім этапе, ну, але прынамсі пакрываць з яе ж расходы на яе ж, ну, часам вось атрымліваецца. З альбомам так і апынулася. То бок, альбом, ну, на альбом атрымалася сабраць грошы. Вось, па-першае, па-другое, атрымалася зрабіць не мінусавае мерапрыемства. Вось, так што так. Слухай, ну, першая частка твайго сказу гучала лепей, чым тое, што ты сказаў апошнім. То бок, зрабіць не мінусавае мерапрыемства, гэта ўжо паходзіць больш на маіх гасцей мінулых, то бок, там перакладчыкі з ісландскай, шведскай і пісьменнікі, якія нічога не зарабляюць, толькі купляюць грошы, там, свае кнігі і гэтак далей. То бок, гэтыя выкладчыкі беларускай мовы
на паўваланцёрскай выснове, там вось такія людзі. Так што ты ўжо зноў наблізіўся да іх, все добра. Я-то думаў, што ты все, ты ўжо тут мільянер у мяне першы. Я вось што скажу, што ну наш калектыў называецца лайтовы бізнес, як бы таму ну ён як бы заряджаны на бабкі, вось, але ну пакуль што, на жаль, я яшчэ не мільянер. У мяне ёсць пытанне. Вось Да. такі цікавы чалавек, Алесь Чабор, магчыма, ты такого ведаеш. Конечно. Вось ён піша тут пытанне: бізнес які лайці. Я скажу вось што там у нас лайтовый бізнес Олесь Чабор, мы з этим шмат супрацоўнічалі, я для яго контент шмат, думаю, што буду працягваць, просто што зараз у яго троху іншы працоўны рытм. Але так, ну власна, Чабор акрэсліваў гэтай назвай ну наш так сделки. І кожны раз мне гроші, казала, ну блин, лайтовый бізнес. Ось, і далі ми з хлопцями то ось. І, ну, я думаю, що бізнес в першу чергу ну, у мене одна така, щоб не робити це з чоловічим твором. Бо нема, як би гэта сказаць, я ніколі ў жыцці не хацеў і не бачыў сэнсу ў тым, каб нешта навязваць людзям увогуле. Ну типа мне гэта не цікава. Мне не цікава, ну там што тычыцца музыкі, мне не цікава казаць, што у мяне унікальны беларускі прадукт і ўсе, хто цікавіцца беларускай мовай, павінны мяне слухаць. Са знакам якасці. Ну да, вось. Мне просто цікава рабіць тое, што я раблю, і калі камусьці гэта цікава, у тым ліку на камерцыйнай аснове, я просто, ну, типа, як чалавек, які можа нешта даць, я ну, дам гэта на лепшых умовах сам асабіста, непасрэдна. Вось. Ну да, мне зараз як бы каманда побольш, то бок вось мы касеты робім, да, касеты робіць у нас адзін чалавек, там мерч рабіў іншы чалавек, то бок я яшчэ магу звязаць людзей. Але я да таго, што ну бізнес усё ж лайтовы, да, то бок калі мы робім нешта з ребятамі, мы робім гэта на камфортных для ўсіх умовах. Вось, калі мы робім мерч, мы робім яго за камфортны кошт. Вось, калі мы робім канцэрт, мы зноў ж таксама не падымаем кошты да нейкіх неўяўных, да, то бок жаданне рабіць усё натуральна. Вось, таму бізнес лайтовы, бізнес натуральны, як бы, вось. Слухай, цікава, я ў сваім дзяцінстве яшчэ застаў тыя часіны, калі касеты хадзілі адзін да аднаго перапісваць. Да. Вось, на спецыяльных такіх магнітафонах, калі гэта так уявіць. Да. І лайтовы бізнес прыкладна гэтым цяпер і займаецца, так, перапісвае касеты. Ну да, усе касеты, дарэчы, запісаныя на дамашнім бабінніку, але якасным, класным. Ну, то бок это добры апарат, ўсё запісана на добрую сыравіну. Ну, сыравіну, такое слово. То бок добрыя касеты, новыя, ўсё, ну, прычым ёсць у двух варыяцыях, ёсць хромавыя, то бок з павышанай якасцю, ёсць звычайныя. Вось, але так, і насамрэч ты сказаў слова перапісваць, мы калі з Віталікам ну, абмяркоўвалі ўсе ўмовы, ён кажа, блин, типа, ну трэба зрабіць нейкую там абарону ад перапісвання. Да, хто не ведае, з касетамі ідзе спасылка наперад спампоўвання альбома з бэндкампа, то бок там ёсць унікальная спасылка і унікальны код, вось, каб спампаваць. Я табе сёння таксама скідваў унікальны код. Так. Вось, да, і Віталік вельмі хваляваўся, што код не унікальны, таму што, ну, калі ён спрабаваў, яго чамусьці атрымлівалася з розных прыладаў зайсці ў бэндкамп, вось, і ён хваляваўся за, як бы, пірацкі распаўсюд альбома. Вось, і шчыра, ну, мяне думкі пра пірацкі распаўсюд альбома вельмі ўсцешылі, то бок это прям, ну, мне здаецца, што вось калі мою музыку пачнуць піраціць, гэта ўжо добры этап, класны.
Вось Мне падаецца, хто System of a Down, калі ў іх спірацілі альбом, просто выкінулі яго самі ў сетку. І я ўжо не памятаю, які менавіта гэта быў альбом, але яны яго выкінулі і нават назву змянілі праз гэта. Так мне ўжо не згадаць гэту ўсю гісторыю, але было такое, там просто выкінулі альбом і сказалі: «Ну, бярыце, хто хоча». Гэта ж яшчэ была эпоха дыскаў. Ага. Кружэлак. Вось, то бок, ну, там-то ўвогуле гэта цэлая бяда была, калі у цябе нехта там сцянуў альбом. Вось. Шмат хто з ну, троху больш нішавых артыстаў наадварот на гэтым часам выйграваў. Вось, напрыклад, MF Doom, знакаміты андэграунд рэп-выканаўца. Ну як андэграунд, ён ужо сусветна вядомы, як бы зямля яму пухам. Вось, ён на адным са сваіх альбомах акурат з таго, што яго спірацілі, стаў ну, у 2 разы больш вядомейшым, тому што у эпоху, калі кружэлкі сталі невыгаднымі, вось, як бы ягоны сліты альбом дазволіў большай колькасці людзей пачуць ягоную творчасць. Вось. Таму, ну, пірацтва, вось, калі нехта хоча запіраціць нешта з маёй творчасці, міласці прашу. Я ўвогуле зараз закіну такую крамольную думку. Я не до канца падтрымліваю канцэпцыю аўтарскага права, і увогуле, ну, што тычыцца маёй творчасці, я толькі за, каб яна з'яўлялася ў любых формах без ніякіх. То бок мне нават казаць пра гэта не трэба. Калі вось нехта з тых, хто зараз мяне ну, чуе, хоча нешта зрабіць з маёй песняй, мне не трэба гэта казаць, гэта трэба проста браць і рабіць. Вось, таму што ну, мне не падабаецца, што творчасці ўсталёўваюць пэўныя межы. Канешне, ну, я лічу, што ўсё павінна аплачвацца ну, згодна з як бы затрачанай працай, што кожны мае права абараняць сваю творчасць, але я асабіста ну, рады, каб яна канвертавалася ў любыя з мажлівых варыяцый. Вось. Ты просто заяўляеш, што не будзеш карыстацца гэтым правам. Ну да, хаця зноў жа, да, напрыклад, ну, вось просто рандомны чалавек не можа ўзяць, напрыклад, у Instagram выкласці відэа з маёй песняй у поўным фармаце, у поўным памеры, таму што ну, яго будуць блочыць. На жаль, зараз усе гэтыя алгарытмы аўтаматызаваныя. Але, ну, як бы усё яшчэ ёсць спосабы. Вось, так што вось, калі нехта хоча сэмпліць маё музло, калі ласка, на здароўе. Даю ўсім добро. Вось. Тэкс, у мяне ёсць яшчэ адно пытанне. Не ведаю, хто гэтае пытанне напісаў, але цёмнае ці светлае? Светлае, канешне. Светлае. Да. Добренька. Тэкс, у мяне пытанне ад гледачоў закончыліся, а у цябе ёсць у чаціку нашым? Ёсць, да, некалькі. Ёсць одно пытанне ад Алі. Раскажы, как візуал тваріцца. Ну, але гэта пытанне надоўга, як бы, таму я думаю, што мы зараз яго опусцім. Я звычайна пра кожны праект плюс-мінус распавядаю, так што Аля атрымае адказ. Вось. Пытанне яшчэ ад Анны. Як ты прыйшоў да беларускай мовы ў жыцці ў музыцы? Вось. Ну, я магу каротка, як бы, паспрабаваць. Можаш і не каротка, ўсё ад твайго часу залежыць. Ну ладно, камусьці, напэўна, цікава гэта пачуць будзе. Тут яшчэ вось акурат раптоўна 2 чалавекі залецелі на эфір, ну вось, на такім пытанні. Карацей, беларуская мова для мяне заўжды была вельмі блізка, таму што у маёй бабулі вельмі кайфовая трасянка. Типа, ну, ведаеце, ёсць розныя ўзроўні якасці трасянкі, і у маёй бабулі яна прям звышдыхтоўная, то бок з такімі прям слоўцамі, якія бралі за душу. І для мяне чамусьці вось у дзяцінстве мне вельмі падабалася паўтараць за ёй вось менавіта такія беларускія словы. Я памятаю, што нават сястра з мяне сцібалася. Што ты гэкаеш там, ці што ты такое сказаў зараз? Вось, а мне прикольна было. Але момант нейкага такога
Усведамленне, а мне здаецца, усведамленне наступае тады, калі ну типа пачынаеш рэальна адрозніваць беларускую мову ад умоўна расейскай, Таму што ну я рос так, што для мяне гэта ўсё было ну, типа разам, да, то бок у мяне ў галаве заўжды трасянка сидзела. Хаця ну я менскі, калі што я нарадзіўся ў Менску, прычым я не ў першым калене менскі. Вось, але ну вось чамусьці так. Типа і мне было гадоў 15, калі я пачаў моцна адрозніваць, што ёсць беларуская культура, ёсць асобна беларуская мова, і ўласна тады ж я пачаў неяк знаёміцца з яе асаблівасцямі. Ну, то бок гісторыяй пачаў плюс-мінус цікавіцца, плюс я пачаў чытаць паэтаў. Вось, напэўна, ну, з гэтага ўсё і папёрла, таму што мне была цікавая рэальна паэзія, а праз паэзію мне была цікавая лексіка, якой я ну, нідзе апрача беларускай мовы не мог сустрэць. Вось, і у мяне пагэтуль ёсць нататнічкі, спісаныя проста цікавымі беларускімі словамі. І ну нават былі нейкія там першыя паэтычныя спробы, дзе я сидзеў і выкрэсліваў з гэтых нататнікаў словы, якія ўсё ж таки выкарыстаў. І вось з такіх смешных момантаў я памятаю вось тады ж у 15 гадоў я даведаўся пра слова абярэмак, да, то есть ну як это што абярэмак, ну узяць у абярэмак, да, то бок я нават не магу на расейскую зараз гэта перакласці, да, вось і вось гэтае слова абярэмак я на альбоме нарэшце змог ужыць і я гэтаму вельмі вельмі рады. Вось. Ну і да, і з тых часоў я нешта папісваў, мне было цікава ўжываць гэтую лексіку, і дарэчы вось прыкладна тады ж той самы верш Грахоўскага з альбома прыйшоў, да, ну мемны верш насамрэч, да, типа ха-ха-ха, зацэніце, его ніхто кроме беларуса не поймёт, і насамрэч ну нават беларус не зразумее гэты верш, калі ну нататніка, не нататніка, а слоўніка под рукой няма. Вось, і калі ну, перада мной стало пытанне, калі ну, ўжо хацелася нешта прям паўнавартасна выпускаць, хацелася сябе нешта это даставаць, то ну, нават пытання не было, што гэта будзе па-беларуску. Ну і першы вось трек, рэп-трек я напісаў у 16, напэўна, гадоў. Вось, ён, дарэчы, ёсць у SoundCloud, ён называецца «Пазітыўны вайб». Вось. Ну і з тых пор папёрла, паехала як бы. Нават у нейкія самыя як бы гэта сказаць, нават у часы, калі я так адыходзіў троху ад моўнай тэматыкі, ну як я сказаў, я ў жыцці размаўляю па-расейску, і мяне ну як бы цікавіць не толькі беларуская культура. Вось, нават у гэтыя часы я разумеў, што мая творчасць будзе толькі беларускамоўнай, таму што той свет, які я хочу ствараць, я хочу, каб людзі ў ім былі, ну каб у ім жыла беларуская мова. Вось. Неяк так. Можна я зачаплюсь тады за гэты верш? Вось. Мне падалося, што гэты верш і песня на яго гэта як нейкі такі мінорны клей для ўсяго альбома. Калі я яго пачуў, увесь альбом, на маю думку, ён мінорны чыста. І вось гэты верш, ён яшчэ, я не памятаю па парадку, ён які там ідзе. Ён перадапошні. Перадапошні, так. І адпаведна я яго і паслухаў ці апошнім, ці перадапошнім, бо змешалася крыху у тэлеграме потым. Я сабе ў захаванае гэта закінуў, каб слухаць зручна было у плееры. І я калі яго пачуў, я такі думаю, блин, так вось у чым вся справа. Вось чаму ўвесь альбом менавіта такі, бо ў ім ёсць гэты верш. Вядома, што я яго чуў раней, і ён мне заўжды падаваўся вельмі, вельмі такім самотным. Проста ад яго ідзе гэтая плынь самоты і мінору. Ты можаш, ну, напэўна, гэта будзе апошнім маім пытаннем да цябе, калі маеш час разгорнута, калі не маеш, як атрымаецца, а чаму такі мінор у альбоме? Ну, як бы ты сам, то бок тут не ўспрымай гэта як пытанне, як задача там выканання, а
папросту, магчыма, паразважай пра гэта. Як магло так скласціся? Мне спадабалася, што ну ты назваў гэтую кампазіцыю клеем вось. Ну але ну мае сэнс я ведаеш я для сябе абраў шлях не тлумачыць як бы нічога з альбома вось так Артур там задае пытанне вось там дзе ты только што задаў пытанне там же і задавай вось да Вось таму я не буду казаць пра гэты верш, але ну ты даволі блізка ўзяў прынамсі да маіх думак, да то бок ён недзе заўжды там быў, скажем так. Вось але мінорнасць альбома насамрэч з ім увогуле такая гісторыя, што ну збольшага як бы лайтовы, ну ён лайтовы, да то бок это даволі ну як лірычны персанаж ён звычайна карацей таго ўзроўню ўнутраных пакутаў які ёсць у альбоме да ён не закранаўся і напэўна прыкол у тым што з часам з вось працэсам пісання з працэсам стварэння музыкі такога матэрыялу ўжо ну вось назбіралася да то бок быў адзін трек які не лез у гэтую лінію лайтовасці быў іншы трек які не лез у гэтую лінію вось і рана ці позна я зразумеў што яны ўсе адпавядаюць пэўнаму шляху паглыблення ў сябе і яны могуць суіснаваць і уласна ну так я і зразумеў што будзе альбом а не той ці іншы сінгл Вось да ўсё мінорна тому што мне як чалавеку ўсё гэта ну я пражываю гэта як бы і я магу гэта асэнсоўваць як творца вось таму мінорная просто таму што ва ўсіх нас ёсць гэтая мінорная частка Вось Просто я як чалавек які ўсё ж слухаў да твайго да гэтага альбому твае трэкі ну для мяне было дзіўна я такі ну недзе ну мае быць нешта такое ну жыццярадасна там нешта такое але не і тут ветрась яшчэ Я такі думаю, ну, блін, якое інтэрв'ю сёння? Ужо ўсё, я ўжо зараз пайду кудысь там па горадзе гуляць. Не, мне спадабаўся, вельмі спадабаўся, шчыра кажу, альбом. Асабліва я люблю здзіўляцца новай музыцы і знаходзіць яе для сябе, хоць я і быў ужо і так азнаёмлены з тваёй творчасцю, але для мяне гэты альбом гэта было, як я казаў раней, пэўным адкрыццём. Вось, што там за пытанні былі яшчэ ў чаце? Так, пытанне, ты давіл прыщі на насу. Ну да, было. Вось, это я хацеў сказаць дзякуй табе за добры водгук. Вось, мне важна гэта чуць. Вось, зараз яшчэ пытанні пагляджу. Там Ярик задаваў пытанне, калі фіт з Мандзікам. Так, а Ярик, ты тут яшчэ? Ён, здаецца... да, тут. Ну, будзе. Калісьці будзе. Летом, спадзяюся, мы нешта з ім зробім яшчэ. Вось. Да. Да, і яшчэ раз уважліва, да, дзякуй ну, за добры водгук на альбом. Насамрэч, для мяне альбом, ён, ну, як это сказаць, ну, гэта даволі дзіўны крок, і ну, шмат хто з вось маіх сяброў, хто так уважліва слухае, да, кажуць, што, ну, типа, гэта такое выпрабаванне, зноў жа, для майго лірычнага персанажа, і таму я па шчырасці, ну, калі перад прэм'ерай жывой, я, ну, думаў, што яго ўвогуле не прымуць. Вось. Ну, як бы, яно то ладно, бывае, ну, типа, галоўнае, што я зрабіў тое, што мне падабаецца, але, ну, чамусьці была думка, што яго могуць не прыняць. Вось, але пакуль што водгукі добрыя. Дзякуй Богу. Гэта прыемна.
Не, я думаю, што і не будзе, там уж гэта у нас тут крытыкаў 0, як і музыкаў, на жаль. Ведаеш, калі б было шмат крытыкаў, гэта было б таксама някепска, бо гэта азначае, што гэтая сфера яна жыве, там і кудысь там бурліць, і ўсё нешта там адбываецца. А ну, насамрэч мала, просто мала людзей, і я глядзеў некаторыя там рабілі гэтыя рылсы, там сторысы пра цябе, ці нейкія відэа караценькія ў Ютубе, у Інстаграме, і на іх амаль не было праглядаў. У мяне, я захаваю тыя пытанні, якія я сёння не паспею задаць. Я іх задам абавязкова, калі яшчэ будзе такая магчымасць там сесці Мгм. і паразмаўляць. Слухай, на заканчэнне. А можна я ще на одно питання адкажу? Ага. Там вось ёсць пытанне, як я стаўлюся да жаночага рэпа. Вось ну я хутка. Будь асцярожны, як з Рыгачоўскай і Глыбоцкай. Тут будь асцярожны. Не, я, ну, якби я добре ставлюся. Тут, ну, тут нема питання. Насамрэч, я палову імёнаў, напэўна, не назову, тому што я шмат музыкі увогуле слухаю безадносна якби назвы і безадносна артыста. То бок у мяне реально шмат такой музыкі, якую я ніколі не скажу, хто гэта рабіў. Вось, але пры гэтым я там умоўна тэкст на памяць ведаю. Вось. Але з жаночага рэпу, блин, я забыў, як звалі. Ладно, адно што я могу сказаць, што я стаўлюся да яго добра зараз. Вось, калі трэба, я потым там Артуру скіну, каго я люблю. Вось, ну і канешне, выдзеліць я магу Надзю, Надзею. Вось, хутка усе яе пачуеце. Вось, там рэальна крута. Там, да. Угу. Вось, да, да. Пра Фікс. крытыкаў яшчэ нехта. Ага. Вось, я, на жаль, не ведаю, хто гэта схаваны за неймам. Пра крытыкаў хацела сказаць, дастаткова ўжыць нейкі русізм, паланізм, штосьці страсянкі, адразу ж наляцець моўная паліцыя, только абараняйся. Ну, гэта, на жаль, ёсць. Самая жорсткая крытыка для беларускамоўнага кам'юніці — это тое самае беларускамоўнае кам'юніці. Хаця, ну, мне, па шчырасці, пакуль што толькі дапамагалі. Якби, ну, то бок, калі мы рабілі першы канцэрт у TNT разам з Чаборам, дарэчы, мы запісалі відосік, відэазапрашэння, і відос залецеў, там все было вельмі круто, але я сказаў, там, падпаліў фіціль, і мне нехта ў каментах напісаў: вообще-то не фіціль, а кнот. Я такі окей, і потым, калі было наступнае запрашэнне на канцэрт у TNT, я сказаў: мы не падпальваем фіціль, мы падпалілі кнот. І ну я адчуваю гэта як такі працэс адукацыі, таму нормально. Ну і раз-пораз мяне вельмі моцна выратоўвала тое, што я разумным людзям скідваў дэмкі, і гэтыя людзі мне выпраўлялі памылкі. Раскажу адну самую, напэўна, дурную памылку, якую я рабіў, але ну мы все памыляемся, чаму не. Я скінуў Віталю Рыжкову вось акурат трэк «Пагляд унутр», і там вейкамі зашытыя вачніцы, першы радок, а я напісаў нешта типа «вейкі зашываюцца расніцамі» спачатку. І мне Віталь Рыжкоў піша: так вейкі і расніцы — это одно і тое ж. А я чамусьці быў упэўнены, што вейкі — это павекі. І типа, ну, вот мяне абсалютна не смучала, што гэта два розныя словы. Вось, і я такой думаю: бля, дзякуй Богу, я, ну, типа, гэта не выпусціў, тому што вось. І, дарэчы, з трэкам пра Шагала таксама там у першай версіі было я до сих пор не знайшоў аналаг. Типа, і я, ну, выразам до сих пор карыстаюся ў беларускай мове, ну, як реально носьбіт трасянкі, але, ну, разумныя людзі сказалі: не, вот дасюль, пагэтуль, як бы дагэтуль. Вось, ну і выправіўся, адчуваю сябе троху больш такім
Гэта такі трасянкавы царкоўна-славяніст нават, бо у трасянцы, напэўна, ўсё ж такое не ўжываюць звычайна. Вось. Хаця, ну, па-рознаму бывае, вядома, розных Не, трасянак. конечно, я, ну, зноў жа, да, вось, я па жыцці больш размаўляю па-беларуску, і таму, калі я пераходжу на расейскую, ну, мне вельмі часта выскокваюць нейкія словы, типа, прычым, ну, не такія, што там простыя, да, а наадварот, мне куды прасцей узгадаць, напрыклад, слова познака, чем отметка. Вот скажем так. Ну, типа, я памятаю, я сидел с одним замоўцам, працаваў, я кажу, мне вот эти вот познаки убрать. Я вот понимаю, ну, ён же мяне разумее, как бы, ну, нема праблемы. Типа, але, ну, зноў жа, да, типа, гэта як бы маё там расейскамоўнае альтэр-эга. Вось, і яно карыстаецца такімі словамі. Таму, ну, я сказаў ужо пра нейкую мяжу, але, ну, у гутарковай мове ўсё ж такі яна часам сціраецца. Вось, не Невядома, знаю. асабліва, калі ты не спрабуеш ну, там, фіксавацца. Вось толькі беларуская, ніводнага рускага слова Да, не это як будзе. Вось, это, в Call of Duty там было ни слова так, по-русски. Это, так. э, А, Слухай, калі там няма больш пытанняў у часіку, ну, ці яшчэ ёсць? э, ну не, новага нічога няма. Ты просто рашыў прапусціць некаторыя, так? Ну, там было гэтае пытанне пра тое, як робіцца візуал, але, ну, это... Ага, ну, Я гэта надоўга, стараюся і так я заўжды разумею. гэта расказваць. Вось. Мгм. Давай тады на заканчэнне я апошняе пытанне задам з нашага спісу. Мгм. Што рабіць слухачу, каб беларуская сцэна развівалася? А што рабіць выканаўцам, на твою думку? Мне здаецца, што, ну, у першую чаргу трэба размаўляць пра выканаўцаў, таму што выканаўцы часта хочуць вельмі шмат ад слухачоў. І я лічу гэта абсалютна неправільным, таму што слухач гэта чалавек, у якога ёсць сваё жыццё, свае цікаўнасці, свая праца і свая занятасць. І музыка гэта той, хто можа толькі натуральна ўпісацца ў вольны час між гэтым усім. І каб гэта адбылося, музыка павінна быць цікавай. І яна павінна быць не беларускамоўнай, ну, не як это сказаць, не нейкай кідкай, не класны прамоушн. Яна проста павінна ў першую чаргу быць цікавай. Вось, таму што ну, як бы нецікавую музыку, як бы мы яе не прамоўцілі, якія б мы ярлыкі на яе не навешвалі, яна не будзе, ну, яна не спатрэбіцца слухачу. І калі мы робім, ну, калі нехта робіць зусім звычайнае тайпавае музло, ну, хутчэй за ўсё, типа, альбо яно будзе працаваць за кошт таго, яно пазнавальнае і тайпавае, альбо яно проста абыдзе слухача. І мне здаецца, што самае важнае это мець нейкую фішку. Ну, типа, вось калі ў музыцы ёсць фішка, на якой бы мове яна не была, ну, яна будзе працаваць. Вось, і у любой музыкі павінна быць, мне здаецца, павінен быць асаблівы спосаб узаемадзеяння з слухачом. То бок, зноў жа, ну, ёсць агрэсіўны маркетынг, які зараз працуе больш за ўсё, да, і ну, гэта разавая музыка, якая знікае з чартаў. Але ёсць, ну, на цяперашнім этапе музыка гэта блогер, які выбудоўвае пастаянную камунікацыю са слухачом. І ну, спосабы гэтай камунікацыі часта вызначаюць як бы далейшы шлях. І гэтыя спосабы зноў жа залежаць ад асобы музыкі, таму што слухач гэта той, хто можа гэтым зацікавіцца альбо не. Адзінае, што што можа дапамагчы сцэне з пункту гледжання слухача, гэта можа быць вось гэтае разуменне ўзаемазалежнасці, што ў прынцыпе нават мінімальны рэпост часам рэальна чагосьці каштуе. І типа, ну, ёсць культура падтрымкі.
так званая, да, яе, можа быць, яшчэ пакуль не до конца хапае, тому што, ну, зноў жа, ёсць, можа быць, зацікаўлены слухач, які проста не ведае, як рэальна дапамагчы рэлізу. Вось, і ў гэтым сэнсе, да, канешне, ну, слухачам просто трэба ведаць, што трэкі можна падтрымліваць, рэпосціць, каментаваць, і гэта ўжо шмат значыць. Вось, але збольшага я лічу, што сцэна можа развівацца толькі за кошт намаганняў музыкаў. Вось, ну, у першую чаргу дакладней, тому што без рэальна цікавага прадукта сцэна ніколі не будзе развівацца. Вось, нават калі ну, там, гэта умоўна беларускамоўная музыка, якая ўсім нам трэба. Калі гэта благая беларускамоўная музыка, яна нікому не будзе патрэбная. Вось. Дзякуй. Ну што, калі у нас больш няма такіх пытанняў раптоўных, якія трапіліся у нашых чатах, там розных, якія я не бачу, правда, што. Вось, то я прапаную на сёння, напэўна, спыняцца. Ты як? Да, да, добра, давай ўжо вон, час не дзецкі, як бы. Ну, сапраўды. Слухай, я табе шчыра дзякую за тое, што вынайшоў час на гэтую размову. Я спадзяюся, што яна не апошняя. Вось, яшчэ мае быць адна, каб задаць ужо ўсе пытанні, каб ужо не было гэтых праблем з Інстаграмам. Ну, нічога. Магчыма, гэта я прыцягнуў, бо я там на пачатку стрыма сказаў: о, няма праблем. Да, я таксама пра гэта думаў. Вось. Але не, Вось. ўсё добра. Да, дзякуй табе, што паклікаў, дзякуй за цудоўную размову. Да, сапраўды, можа быць, трошачку тэхнічныя перашкоды збілі з панталыку, але збольшага, ну, як бы ўсё атрымалася супер. І вось людзі тут былі. І дзякуй усім, дарэчы, хто далучыўся. Вельмі прыемна бачыць тут знаёмых і незнаёмых людзей. Вось, гэтая размова, я спадзяюся, яна запісалася, і яна у нас выйдзе на YouTube-канале Цудоўня. Вось, там, ну, не ведаю, што тут ужо па гуку у нас трымаецца. Вось, але паглядзець яе будзе можна. Тым, хто зайшоў позна і нешта прапусціў, вы зможаце гэта ўсё даслухаць. Паўсюль мы спасылкі апублікуем. Вось, і я таксама ўсім дзякую, хто нас паслухаў, хто згубіў на нас свой вячэрні час, што сёння у нас аўторак, так? Аўторкавы час. Вось. Дзякуй яшчэ раз усім. Всё, тады да пабачэння. Всё, дзякуй, да пабачэння. Йоу.